Пачаць хочу самае, што не ёсць сапраўднай непадробнай радасці. Вось глядзіце, у Слуцку хлопчык выцягнуў з канавы сапраўднага карпа. І вось хто рыбак, як я, той, ну, ўсё зразумее без словаў, так? Ну, я пакуль не разумею, але задавальненне пагляжу. Для Аліны, для ўсіх астатніх, хто не рыбак, ну, варта зірнуць на гэтыя эмоцыі хлопчыка без лішніх словаў. Давайте зірнем. Кажется, просто лужа возле дороги, а пацаны тут рыбу ловят. Хрена себе добыча пошла у него. Пищат. Может вытянуть. Тихо, стой, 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 стой! Вот это вообще поворот, пацаны, чтоб он в воду не улетел. Посмотри! Охренеть! Можно сфоткать! Смотри, какой огромный. Дедушка, слышь, что такое? Как у тебя эмоции, скажи? Нормальный. Вы раньше ловили здесь что-то такое? Я маленьких карасей ловил. Вот это поворот. Смотри на его эмоции. Дедушка, почитай! Клас, просто супер. Вспомнился ролик соседок. Yes! А ты з сином ловиш? Ловлю. Цудовно. Ловлю. Зловив що-небудь? Радувався? Так ми зараз практично харчуємося тільки тою рибою, якою мій син. Хай би хоч раз мене взяв на рибалку. Молодці, видатно. Ёсць яшчэ штосьці з радасці? Ёсць одна Давай. радасць. Сёння, слухайте, што праўда, ёсць радасць і іншая кшталту. Вось глядзіце, Кобрынскі раён стаў 6-м на Берасцейшчыне, дзе ў часе сёлетняга жніва ўжо намалацілі 100 000 тонн збожжа. І з гэтай нагоды, вядома ж, ну, мусяць быць нейкі віншаванні, адмысловыя караваі. Вось толькі у Кобрынскім раёне чамусьці не хлебаробам, а чыноўнікам і кіраўнікам сельскіх гаспадарак. Ну, а власна, вось тыя, хто намалаціў тое збожжа рукамі сваімі, а не языкамі. Вось яны стаялі наводдаль ззаду побач з дарагімі іншамаркамі, на якіх кіраўніцтва і прыехала на ўзнагароджанне. Та пузікі солідныя у Цікава, гэтых. ці влезлі бы у камбайны. Не влезли в комбайн. Я думаю, что просто вся справа у ТикТока. Они створали просто ролик для ТикТока, поэтому комбайнеры не такие пригожие. Там яшчэ што цікава, там яшчэ што было цікава. Камбайнёрам далі ўсё-таки, ім далі кветкі, а вось караваі толькі чыноўнікі. Да, ну, Ну, да, так. на Ось што такая. працаваў, бачиш. Такая радасць. Але глядзіце, працягнем агляд сацыяльнай радасці з дапамогою беларускай чыгункі, якая, незважаючы вось яшчэ на нядаўнюю летнюю спёку, яна спраўна топіць печкі ў пасажырскіх вагонах. У выніку і за вакном печка, у вагоне таксама печка. Працаўнікі чыгункі тлумачаць, што сістэма ахалоджвання она не дае рады перагрэву рухавіка, і таму даводзіцца кудысьці тую гарачыню нудзяваць. Вось яе пускаюць праз печку ў вагоны. Бо інакш давялося спыняцца, чакаць, пакуль гэтыя рухавікі самыя асцюзяцца. Наколькі радасна пасажырам ад гэтага комфорту. Давайте зірнем. Давайте уяўляю. разам у відэа аднае з пасажырак. Короче, сейчас покажу прикол. Едем на дизеле и летом жара, а тут греют печку. Сейчас покажу. Реально, смотрите, 40 градусов. Как нам объяснили, что либо мы стоим и охлаждаем двигатель, либо мы едем и топим печку. И мы едем и топим печку 40 градусов. Здравствуйте, пожалуйста. Самое цікавае, што зімой у тым же вагоне будзе люты Халадно. Таму І што ўсё таксама з-за гэтых рухавікоў. Добра, напрыканцы, радасць незямная, якую здолелі зафіксаваць на відэарэгістратар жыхары горадні. На момант у небе з'явіўся метэор, які радасна палыхнуў перад нашымі з Алінай землякамі. І гэтая незвычайная падзея, вось она супала з перыядам актыўнасці метэорнай плыні персеідаў. А я думаў, гэта старлінкі на жнівень прыпадае, і сотню можна пабачыць, але хто калі паспяваў жаданне загадаць. А тут І жаданне, а тут для нас заснялі, і вы таксама можете загадаць жаданне. гарадзенцы топ. У полку Барановича белорусских городок и у Шчучиншчына з'явіўся новый конкурент. Відэа тыдня для мяне, прынамсі, это твор тиктокера Александра, одного хлопца з Беларусі, які па замове сваіх каментатараў у сваім уласным тиктоку піша прасцецкія песенькі пра беларускія гарады, але вельмі душэўныя. Маецца песня пра Докшыцы, пра не всякія невялікія гарадочкі, а мне вось падабалася пра Глыбокае. Слаўнае мястэчка, дарэчы. А давайте паслухаем, а пасля абмяркуем. Увага на экран. Это глубокое, идеально для жизни. Тут все прям как
тикток, ведь тут есть даже фок. Приезжай в глубокое, благослови Бог. Чаго нельга адмовіць гэтаму тыктоку, вось гэта назва канала абсалютна правільна. Супер Саня Кайфарик. Так. Прывітанне, Я супер Саня. убачыў рэінкарнацыю адначасова Майкла Джексона і Сергея Зверова. Чаму так? Это вот Працягвай. ось такія беларускія Про таленавітыя маладэчніцу. хлопцы. Да. Будем спадзявацца, што з'явяцца яшчэ гімны і паслухам. Дарэчы, А давайте попросим, каб ён для раніцы гімн зрабіў. Напішаш Давайте. яму? давайте напішам. Хто яго веда? Чаму тады яго закончыцца? Добра, працягваем калісіць па маленькіх гарадочках Беларусі, заглядваем у Віцебскую вобласць. Вы ведаеце, што там знаходзіцца самая... Ведаем. Парыж, самая Парыж. прыгожая назва з беларускіх гарадоў. Яшчэ таксама, яшчэ, калі не памыляюся, Дубай і штосьці яшчэ такое вот інтэрнацыянальнае таксама ёсць. Ёсць Марс, Так. таксама. Ну так вот, рабяты з вядомага аднаго тыктоку беларускага, якія ходзяць і правяраюць, дзе смачна есці, дзе файна турыстыцтваваць па Беларусі. Колькі... І вось яны нарэшце наведаліся ў той самы Парыж, у Віцебскую вобласць, і паглядзелі, колькі французскага у нашых мясцовых парыжанах. Выглядае адменна просто. Давайте поглядим. Багеты былі? Подскажите, круассаны можно купить в этом магазине? Как? Круассаны. Не понял. Такая булочка, круассан, французская. Я не знаю французский. А как вы здесь вообще общаетесь тогда? Тут где-нибудь можно купить круассан? Не, на данный момент тут нема у нас. Чебуреки есть в магазине «Фантазии», круассанов нема у нас. До Елисейских полей далеко? Далековато чутка. На машине можно? Вроде бы да. А улиток когда-нибудь пробовали? Да. А где подают здесь? Самим надо найти. Ну, вот. Багеты, круасаны, галоўнае чебурек. Як жа гэта міла. Я мільён сюжэтаў бачыў з гэтых парыжаў беларускіх, і кожны раз гэта вось класная гульня на тым, што гэта Парыж, ну такі з мясцовым, без мясцовых круасанаў, короче. Вось такія навіны з сацсетак, калегі.